Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Штогадовы фестываль «Лідбір», які арганізуе піваварная кампанія «Лідскае піва», пройдзе ў Лідзе 7 верасня, заўтра. Лідбір фестываль малады, сёлета яму спаўняецца 5 гадоў, тым не менш ён ужо стаў адным з галоўных музычных фэстаў Беларусі, на якім нароўні з замежнымі выступаюць і айчынныя музыканты. Зараз я буду вам даводзіць, чаму вы заўтра павінны ехаць не на лецішча капаць бульбу, а ў Ліду на Лідбір. І дапамогуць мне ў гэтым вось гэтыя два выдатныя хлопцы, але гэта не проста выдатныя хлопцы, гэта музыкі выдатнага гурта «Акута». Роман Жыгараў і Стас Мытнік. Так вось, чаму менавіта яны? Таму, што заўтра на сцэне «Лідбір» Стас... Стас там. Ой, Стас, да. Да, на сцене Лідбіру завтра у 19:30 мы сыграем свой моцны летні акутаўскі сет. Гадзінкі на пол. Гадзінкі на пол. Цэлыя паўгадзіны акуты, акутаўскага шчасця. Фрэш акуты, свежайшай. Що ж таки, Стас, ці рыхтуецца нейкая адмысловая праграма? Адмысловая праграма заўсёды рыхтуецца на летнія фэсты, таму што фэсты вельмі адрозніваюцца ад клубных выступаў, таму гэта самыя вядомыя, самыя такія забойныя песні. Таму нават за 30 хвілінаў мы, спадзяюсь, што сыграем самыя вядомыя і самыя класныя песні. Они у нас все классные. Все, ну, конечно. Ну, цяжка было з усіх класных песен выбраць менавіта тыя, якія вот колькі там за паўгадзіны можна сыграць? 6-7 песен? Ну да, где-то так. Цяжка, вельмі цяжка. Нам не ведалі, што туда запихаць. А як выбіралі? Там паперкі раскладалі? Заплюшваеш вочы і такой тырк! Ох, класная песня! Тырк! Ох, класная песня! А там же яшчэ класныя песні. І що рабіць? І що рабіць? Ну, ось так от мы лишаем своей гениальности такое количество людей. Я думаю, что все ж таки организаторам трэба было подумать и больше часу дать акуты на выступ. Можно было увесь час нам отдать, в принципе. Ну, але мы не крыўдуем на іх, няхай, окей, няхай там і з пляны нешта будуць, хто там яшчэ, не памятаю. Няхай сыграюць, ладно. Дарэчы, вот мне цікава, калі казаць пра фэсты, я вот уже казаў, нароўні там з замежнымі выступаюць нашы айчынныя музыканты. Як вы лічыце, ўсё ж таки на беларускіх фэстах больш увагі трэба надаваць запрошаным такім залётным госцям ці сваім зоркам? Ведаеш, не ведаю, каму трэба больш аддаваць, але я памятаю, быў фэст пад Менскам, дзе былі, вялікі фэст, дзе былі адны толькі беларускія гурты. Наш дзень, да. І было вельмі шмат народу, і было не горш, чым на вялікіх фэстах, дзе граюць нейкія немясцовыя артысты. Таму вось лічы сам. Трэба ці не? Я кажу, што беларускія гурты збіраюць вельмі вялікія фэсты, і гэта трэба людзям. Рома, ўсё ж таки, я вот хацеў бы пагаварыць з табой увогуле. Як ты ацэньваеш такі у Беларусі стан з фестывальным рухам? Здаецца, вот калі паглядзець, і там фэст, і тое, і сёе, а вот другие кажуць, да, у вас нешта мала ўсяго, нема асабліва куды пайсці. Вот як музыкант, як ты ацэньваеш? Вот фэст-рух у Беларусі, наколькі ён моцны ці слабы? Я думаю, што, па-першае, трэба ацэньваць кожны фестываль, кожны першы фестываль. І не цалкам, а вось кожны асобны фестываль. І туды можна ўжо казаць пра нейкі рух. Таму што кожнаму фэсту трэба, не ведаю, 5-6 год, каб толькі раскруціцца, каб стаць на ногі, і іх можа быць дафіга розных, а класным будзе
толькі адзінкі асобныя. Я лічу, што ў Беларусі ёсць куды схадзіць. Для рознага густу кожны можа знайсці сабе там электроннае музло ці рок-музыку. Амаль што ў кожнай вобласці Беларусі праводзяцца такія мерапрыемствы. Ну, вот для музыкантаў беларускіх, вот я разумею, что вот як я, напрыклад, кожны дзень хожу на працу, так і вам было бы файна, я так разумею, ну, можа быть, троху складана, але, можа быть, штодзень, але не штодзень, там, 2 разы на тыдзень граць на якіх-нибудь добрых, буйных таких вот концертах, фестывалях. Так, прыкладна так і адбываецца. Логічна. Ёсць магчымасць такая? У Беларусі? Да. Да. Ёсць такая магчымасць. Ёсць, напрыклад, шмат байк-фестываляў, як гэта странна не гучыць, але іх сапраўды даволі шмат. Таму прыкладна так і... Ну да, калі не 2 разы на тыдзень, то раз на тыдзень тэарэтычна можна граць. Але трэба ўлічваць, што гэта Беларусь не такая вялікая краіна, і нельга параўноўваць яе там з Украінай ці Расіяй, дзе гэта можна рабіць кожны дзень, напэўна, граць. Ну да, пакуль там Соликамск поехал. А у нас тут 6 гадзін, і ўся страна можна праехаць. Дарэчы, а у сваім родным горадзе наколькі часта вы выступаеце? Вот я буквально на пачатку гэтага тыдня ездзіў там у камандзіроўку у Гародню, між іншым сустрэўся там з лідарам дзецюкоў, с Алесем, і говорю, что там пачалі размову, говорю, ну вот як вы тут у сваім родным Гродно? Он кажа, а мы тут даўным-даўно не выступалі, не было канцэртаў. Вот, а як у вас? Ёсць такая праблема, я называю ее хвароба роднага гораду. У родным горадзе на цябе не вельмі дужа хочуць хадзіць людзі, таму што ты ж мясцовы, што на цябе глядзець? Ты ж не прыехаў там адкульсьці, не ведаю, там з Польшчы ці з Германіі там. Ты ж тут у суседнім пад'ездзе жывеш. Мы выступаем у Магілёве штогод, 1 раз у сезон, і гэтага хапае, каб нам заставацца ў тонусе і каб народ пра нас не шмат забываў. Горад, конечно, невялікі, і менавіта таму... Нифига себе, Могилев город невялікі. Он даволі вялікі, конечно, но это не Берлин там і не Киев. Я про тое, что город невялікі настолькі, что граць часцей просто няма сэнсу, да. А вот калі б, скажем, які-небудзь, я не ведаю, можа не клуб, а які-небудзь там бар там сказала, давайте вы станете нашими музыкантами, вот как вы там играли, конечно, там за нормальные гонорары, и вот там раз на тыдзень, там, там раз на 2 тыдні вот вы приходите и там как бы ладите такі наш, такі свой, такі барный концертик. Вот погодились? Я думаю, что так звычайно робяць каверы. Да, там мы больше... не играем каверы, у нас своя музыка, и я думаю, что раз на тыдзень слухать Акуту в одном и том же месте, это гучыць як, знаешь, як пытка какая-то. Ну раз сходил, пиво нормально, зашло, 2. Я думаю, на 4-й это уже просто будет, Алис, все, край, кранты. Зашмат песень про смерть на тыдзень. Да. Дарэчы, можа быць, ужо і тэматыку трэба змяніць, колькі ж можна пра смерць? А мы ж яе не выбіралі, это яна нас выбрала. То есть вот у кагосьці муза гэта такая вот дзяўчынка, там белакурая. А у нас таксама пра дзяўчынак ёсць. Да, ёсць парочку. Цэлы там альбом. ще одно смерць у канцы. І космос яшчэ. Смерть там у любоў космосе. бывае. Смерць у космосе, да. Давайте пра лідбір яшчэ. Все ж таки, вот як вы лічыце, для вас то, что вы там со Спліном разом на одной сцэне, хто там яшчэ будзе там с украінская команда, гэта вот так вот, нібыта як там, гонар, ці наадварот, для іх гонар, што яны разом с Акутай на одной Не, конечно, для іх, па-першае. Ясно, што відавочна. Вот такі момант. Я ведаю, што 7 акурат такі верасня у Лідзе будзе адкрыццё помніку Гедыміна. Да. Пойдзеце? А якой? Калі паспеем, я думаю, можем сходить. У нас там такі графік цэлы распланаваных нейкіх момантаў за дзень. Таму калі гэта будзе... Калі паспеем. Да.
Машина, то сходим, конечно. Які графік розпланований? От ти тільки що перед нашим ефіром сказав, що саундчек у вас сьогодні. Так. Да. Приехали, отладили, У все. нас А завтра есть, у нас свободный день. есть остатні люди, які планують наші неякі піар-моменти. А кута крю. Да. Ви ж не яны одної вже радіо в яны Білорусі. вже все розпланували, і нам вже написали, що ось зранку ви робите гэта, потім гэта, потім гэта, потім гэта. А потім годину до виступу ми вас не чіпаємо. Ну, от такі от. Ну, я... Ну, все серйозно, бачиш? Все по-серьезному, да, серьезный фестиваль. Может быть, вот вы сказали, что одни из таких вот лепшие, вообще лепшие, но выбрали лепшие... Нет, Лепшие з лепших. Нет, те песни, те лепшие з лепших, яким пощастило. Greatest hits это называется. Golden. Але, может быть, якую-нибудь там премьеру подрыхтовали? Не, пакуль не, але могу сказать, что мы плотненько, так ведаеш, шчыльненько працуем над одним новым, і не над одним нават, карацей, мы працуем над новым матэрыялам, і які ўжо, ведаеш, ну так блізка, што ён каля гатовы. Вось такі. Вот такі тэрмін цікавы, каля готовы. Каля гатовы, Потому да. что мы все робім зараз самі, таму гэта все залежыць толькі ад нас. Вось мы зрабілі ўжо там некалькі варыянтаў і яго дапіліваем до конца. Но у дадзеным выпадку, што маецца на ўвазе пад ўсё робім самі? Ну, я здагадваюся, Пішем. што сам іграеш на гітары, сам спяваеш. Конечно. То есть а ўсё астатняе маю тэхнічныя моманты, Тэхнічныя самі запіс, робім. там, Я про гэта мастеринг, кажу. там. Про гэта кажу, што тэхнічныя моманты мы зараз робім самі таксама. Не боїтеся, як це Дык у нас просто уже лазануць? альбом цэлы быў, Ну, пятый. самі мы зрабілі, што ўжо баяцца. Ну, вы так сказали, мы уже всё бо мы самі, как Карацей, будто не боимся. Увесь хейт мы ўжо атрымалі за гэта, таму. Гэта зараз ідзе размова пра альбом ці там пра нейкія там Ну, мы- сінгл, там 3 песні. Ну вось глядзі, мы рыхтуем, конечно же, канчатковая кропка гэта альбом, а пакуль што амаль што гатовы адзін новы трек. Студыйна готова. Да, да. Калі будзе прэзентацыя? Вось мы ніколі не кажам ніякіх датаў, таму што як только ты кажаш дату, яна адразу кудысьці там отодвигаецца. Ну, прымушае. Ну, для трэба цябе улічваць, да што мы нечага. заўсёды стараемся гэта зрабіць хутчэй. Не, ну вы ж разумееце, што мне трэба планаваць эфіры. Я павінен запланаваць, што вот у гэты дзень Акута у нас прэзентуе сваю новую колькі песню. часу табе патрэбна? Но, Он хоть завтра может, погляди на его. не, ну дзеля вас я, конечно, там раскидаю запланаваныя там все там Ну, понятно. Тыдзень эфиры. себе Ясно, вот будет. так вот. Это просто, чтобы повысить ценность этому, да? Ну, конечно. У нас же ж так, як там сказав, що у вас там розписано, все там, все по-серйозному. Да, Це ж теж как у вас бы, так само, да? Ну, так да. Ладно, я веру. Ну, я думаю, як буде готовы, думаю, можно отправить вам на премьеру. Думаю, можно. По блату. По блату. По блату, да. Да, вот такое кумаўство і карыстанне службовым становішчам. Коррупція на музычным узроўні. Да. Дарэчы, у нас вот ёсць і праграма адмысловая, там такога вы не чулі. Ага. Вы можете приехать до нас у студыю, і тут жыўцом это ўсё А сыграць. мы можем, мы такие. Да, я верю. Вот, сур'ёзныя хлопцы, у якіх все по-сур'ёзнаму. На такі фестываль едуць, які вас і вас таксама ўсіх запрашаюць. Літбір ужо заўтра, а хлопцы будуць там ужо сёння. Мы зараз перарвемся. Але граць будем завтра. Але граць будуць заўтра. І сёння пасля саундчека можна дзе-нибудь іх у барчыку сустрэць і разам піва выпіць. Верагодна. Ну, ўсё ж таки піўны фестываль. Так, а мы ўжо развітваемся? Или не яшчэ, да? яшчэ не развітваемся. Просто нам трэба сказаць, што акрамя чужых Чужых фестываляў... Чакай, мы гэта скажем у другой частцы праграмы. Ладно. Зараз перарвемся на кароткую выпуск навінаў. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння памёр адзін з самых эксцэнтрычных дыктатараў свету Роберт Мугабе. Еўрарадыё прыводзіць 10 фактаў пра Роберта Мугабе у дзень ягонай смерці. Нагадаю, ён памёр на 96-м годзе жыцця ў бальніцы ў Сінгапуры. Ён сидзеў у турме, прыйшоў да ўлады дэмакратычным шляхам яшчэ ў 1980-м, змяніў канстытуцыю, перадзяліў зямлю, пакінуў бяздомнымі мільёны чалавек, прывёў да гіперінфляцыі, вінаваціўся ў неаднаразовых фальсіфікацыях, прапанаваў Бараку Абаму выйсці за яго замуж і ўрэшце рэшт паставіў рэкорд сярод кіравання пажылымі кіраўнікамі, сябраваў з Александрам Лукашэнкам. Больш падрабязна пра жыццёвы шлях Роберта Мугабе на еўрарадыё.фм. Міністэрства гандлю Беларусі не знайшло парушэнняў продажу сшыткаў з расійскім гербам. Нагадаю, такія сшыткі прадаваліся ў гандлёвай сетцы «Фікс Прайс» з выявай расійскага герба, сцяга і крамля на вокладцы. Аднак Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю парушэнняў гэтым не ўбачыла. Гандаль сшыткамі абурыў некаторых бацькоў, калі яны рыхтавалі дзяцей да навучальнага года. Заявы гэтых бацькоў мы таксама публікуем на нашым сайце еўрарадыё.фм. Знаходзячыся ў Брэсце, які сёння святкуе тысячагоддзе, Александр Лукашенко зрабіў шэраг важных заяваў. У прыватнасці заклікаў Расію не гнабіць Беларусь, прыградзіў перайсці на іншую нафту, але пры гэтым называе Расію братэрскай краінай і лічыць, што ў Расіі не павінна быць прэтэнзій да шматвектарнасці Беларусі, бо расійскія аролы сам глядзяць у розныя бакі, на ўсход і на захад. Больш падрабязна на нашым сайце. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з музыкамі гурта «Акута» Ромай Жыгавым і Стасам Мытнікам мы расказваем вам і даводзім, чаму заўтра вы абавязкова павінны паехаць у Ліду і прысутнічаць на такім грандыёзным музычным шоу пад назвай «Фэст Лідбір». Я вот, дарэчы, тут Рома крыху заблытаўся, калі сказаў там, ну там будзе сплін, яшчэ нехта ўжо не памятаю хто. Ну, па праўдзе сказаць, ну там Чайф будзе, сплін будзе, LJ, Агонь. Ну, самае галоўнае это. Там Огонь, будзе это Акута. песня у нас такая была. Так это наша песня. Агонь? Огонь. А, так это вашу Просто- песню асобна поставілі. Наша напевно, песня да. собрала свой гурт. Так, наркомания на Еўрарадыё. А я хотел сказать вот что, сябры и сяброўкі, конечно. Что акрамя чужих фэстаў, мы яшчэ выступаем и на своих. И вось 23 листопада 2019 года, то бок гэтага года. Вы не просто слухаете, вы там записываете, там открываете Правильно. нотатнички свои, Яны календарики. ўжо забылі, з чаго пачалося спіч. Так, Два- почекайте, 23 листопада, вот в этом вашем Минску мы сыграем сольник, які будзе даўжэй, чым паўгадзіны, чым, напрыклад, заўтрашні літбір. Ну, Мы разы сыграем- ў два. Ну, разы ў 4, я б даже сказал. Карацей, сыграем сольник, ну, гадзін на 8. Сыграем все альбомы, все песни, а можа нават і новую сыграем. Таму 23 листопада у Мінску у корпусе, корпус 8, ці як он зараз там называется правильно? Просто корпус. Или ці корпус. Ну, карацей, у не корпусе, мае да. Вы ведаеце, розніцы. вы мясцовыя тут шарыце за это все. Прыходзьце, калі ласка, на сольнік Акуты восеньскі. Вот так вот. Новая заставка Еўрарадіо. Сольник. З якой нагоды? Вот это можа быць такая першы пачатак ну, усе беларускага, як мінімум, тура Акуты. Я думаю, што гэта будзе не пачатак, а дзесьці там сярэдзіна гэтага туру. То Там есть- будзе не толькі беларускія гарады, дарэчы, мы даедзем да Ўкраіны, я так разумею, і штосьці будзе яшчэ і на заходнім напрамку. Так тур гэты уже распачаўся? Ці... Не, ён яшчэ не пачаўся, ён пачнецца дзесьці, напэўна, ў кастрычніку. Ну, можна анансаваць ужо там першы канцэрт будзе. Не, пакуль нельга, бо яшчэ, ведаеш, там гастролькі, то это ж нельга так казаць, а то штрафуюць потым. Ну да, правильно. Лепей у лішнія грашовыя выдаткі не ўлазіць. А ладно, штрафуюць, могуць просто закрыць, ну і не даць мерапрыемства правесці.
Хто займаецца арганізацыяй? Акута Крю. Да. Ну вот я до того, как... Специально обученные люди. И не люди тоже. Не, я просто подозревал, что сами музыки вымушаныя гэтым і займацца. Да, ну, і прадаваць білеты яшчэ. Стоять, да. Стаять там на кассе. Распаўсюджваць, да. Да. Ходить, ведаешь, как в цирк эти билетики такие маленькие. Или как на автобус билеты. Ты такой оторвал рулон, разумеешь? Ой, пожалуйста, приходите. А у кого-то проездной на Акуту, я знаю таких людей. Да, хто купіў білета ў пачку? Ну, все па-сур'ёзнаму, як сказаў Стас, тут ж нічога не зробіш. Такім чынам, я яшчэ раз нагадаю, ось толькі што хлопцы ў першай частцы нашай праграмы прызналіся, што актыўна зараз працуюць над новым сваім альбомам, фактычна гатовая ўжо як мінімум одна песня, якую яны па блату паабяцалі прэзентаваць на Еўрарадыё, але Нас правда... принудили до этого. Ну, работа у нас такая. Ты яшчэ... Дякуй, скажи, что як у лихие 90-е там паяльником. Да? Это да, это бывало. Или этим, утюгом. Ну. Але ўсё ж таки не сказаў, калі хаця б прыблізна па часе гэтага шчасця можна чакаць. Я думаю, в осень. В осень это все произойдет у нас с вами. Вот так. А завтра хлопцы выступаюць у Лідзе на фестывале Лідбір. Якім чынам, вот як вы выбираеце? Куды ехаць, куды не ехаць? Ці пакуль што у беларускіх музыкаў такая сітуацыя, куды запрашаюць, туды і едзем? Памятаеш, я казаў, 6 гадзін уся краіна. І мы стараемся папасць у 2 месца. Одночасово. Ну, у Мінску канцэрт, у нас было так, быў у Мінску канцэрт, быў у Брэсце канцэрт. Быў у Мінску канцэрт, быў у Браславе канцэрт. Быў у Мінску канцэрт, быў у Магілёве канцэрт, бачыш? Адначасова. Тры розныя гарады можна даехаць у адзін і той жа дзень. 3 канцы краіны. Это такая Нема розніцы. акутологистика. Ну тут два варыянта. Альбо вот так сапраўды даваць ранішні канцэрт там дзе-небудзь там у Мінску, абедзенны канцэрт там у Брэсце і вечаровы канцэрт. Вось быў канцэрт. дзень волі, калі мы гралі ў Мінску, гэта было гадзін 5 увечары. Ну, але там затрымка была. Да, была яшчэ І нават з затрымкай. Была затрымка, Да. і а 8 мы, і там ці о палове 9 мы распачалі канцэрт на Магілёве. Поспели. Слухай, а ёсць яшчэ варыянт, памятаеш «Ласкавы май», сколько іх было? Ну, там есть легенда, что там некалькі составаў ездила, да? Ну тогда. Ну, можа і Так можа вот, і было. раз, Яшчэ а- одну акуту. Так это ж трэба будзе дзяліцца з імі, а мы же жадныя ото да бабла. Ага, такие, я даже вот правильно сказано, не меркантильные, а вот Унікальныя, жадные. жадныя да бабла. Такіх больш Таких няма больше людзей. нет, только мы такие, да. До речі, от падчас размовы з Троіцкім яму задалі пытанне, вот ўсё ж таки там музыканты, рокеры пачалі свой час добра зарабляць і там ці сапсавалі іх грошы. Так вот, ён кажа, ну, по крайней мере, там, скажем, Макарэвіча грошы не сапсавалі, а вот вас грошы псуюць? ці не? Макарэвіча грошы не сапсавалі, тому што ён адразу быў Пры грашах. сапсаваны. Не-не-не-не-не. Нас, я думаю, что... Яшчэ няма тых грошаў. каб Яшчэ сапсавацца. наперадзе, да, каб мы сапсавались так, это как-то сказать, основательно. Вот быў такі перыяд часу, калі, ну, где-то вот 90-е гады, да таго, як пачаліся там першыя забароны, калі вялікія фэсты праходзілі просто на вуліцы, беларускія музыкі выступалі, там десяткі тысяч людзей прыходзілі, потым з-за гэтых забаронаў, з-за этой вот ўсяго вырасла новае пакаленне, якое забыла беларускіх выканаўцаў, не ведала ўжо там ні вольскага. Это манипуляция, все яны ведаюць. Все есть в интернете. Ну, все ёсць, да, но, разумееш, калі там табе ў вушы пастаянна ўкладаецца з тэлевізара, з радыё толькі расійская там папса, то ўжо как бы іншае стаўленне. Зараз, я да чаго вяду? Так. Зараз все ж таки атрымліваецца вярнуць увагу публікі да сваіх, ці не? Ну, у кагосьці, напэўна, атрымліваецца, у кагосьці не. Глядзі, колькі класных выканаўцаў менавіта беларускамоўных збіраюць вялікія пляцоўкі. Напрыклад, гурт на літару Н. Нормально, вон как поднялись пацаны.
Тому я думаю, что это просто как ты как сгущаешь немножко, а оно все не так страшно. Калі гэта ўсё якасна і правільна падаецца і з правільным маркетынгам, то не трэба нікаго вяртаць, яны вяртаюцца адразу самі. І ўсё. То есть тут... Гэта не такая, як мне здаецца, глобальная штука, якую трэба вось... Ну, которая заглохла. Да, усю і там, вярнуць. Яна вяртаецца вось па аднаму гурту, калі ён здолее прыцягнуць нейкую увагу Да і цалкам нельга гэта разглядаць як нешта, што скончылася, што прайшло. Гэта працэс. Ничего не затихло и не затухло. Оно просто менее интенсивное, скажем так. То есть оно не кончилось вдруг так резко, херак, и кончилось. Нет, оно просто продолжается больше повольно. Але ўсё ж таки вот такі момант, скажы, ці от у беларусаў гэта ў характары, што калі вот нейкага там музыканта на захадзе там дзе ці на ўсходзе там за мяжой, скажем так, вот яго прынялі, то ён тады ўжо можа сюды вярнуцца на белым коне і стадыён Дынама сабіраць. Да. А пакуль ён тут, хай ён іграе гэтак жа, тую ж самую праграму. Ну типа, ну это свой, ну що там, ну клубчик, ну там ладно, там вот на фест сходзім. А на стадыён не, ну що там? Ну глядзі, як мне здаецца, інфармацыйны поток, які льецца з вялікіх краінаў, дзе вельмі развітая уся гэтая медыаструктура, ён значна больш. Таму вось калі табе з такой трубы льецца з Расіі пра твайго артыста, які быў тут, а тут да цябе льецца вось з такой. Ну то бок колькасць народу, якая даведаецца пра яго. Мне здаецца, гэта так працуе. Все упіраецца вот у чыста падачу інфармацыі. Тым больш чыстату, там колькасць навінаў, да, і правільнасць маркетынга. Як гэта падаецца? Праз якія там усе гэтыя штукі? Трэба, каб быў у Беларусі свой такі добра працуючы, ну я не ведаю, там шоу-біз. Да, шоу-біз і з націскам на слово «біз». Потому что шоу-то мало зарабить. А зарабить, продать его, правильно подать, продать. Нема ніякай розніцы паміж, я не знаю, беларусам ці там эфіопам. Яны ўсе, то есть мы ўсе, будзем аднолькава ўспрымаць інфармацыю, калі нам яе будуць у нейкім аднолькавым ключе падаваць. Тэхналагічна. Тэхналагічна, да. То есть тэхналогія ёсць, это як 5 пальцаў, гэта просто зарабіць, таму гэта надо зарабіць і ўсё. Ну глядзі, вот на сённяшні дзень вы робіце тое, што вы хочаце. Ну да. Што вам падабаецца? Я да. Вот, да, вот ты вырашыў, што трэба нам, вот мы ігралі так, зараз будзем іграць так. Пішу пра гэта, не, зараз запішу пра гэта. А менеджер, прадюсер, бізнесмен, які робіць на гэтым грошы. Ён скажа, зараз у трендзе іншае, давай-ка ты, Рома, мне не вот это рабі, а вот это рабі. Ты скажаш, ты мне на горло песні маёй наступаеш. Он говорит, нифига, это бізнес. Не, вот. Ну, калі гэта так, то, напэўна, гэта было б наадварот, разумееш? Гэта я бы просто з такім чалавекам не працаваў, а атрымліваецца, я ж яму плачу грошы за яго паслугі. Вось. А нас ніхто не стрымлівае. Ні ў чым, ніколі, нідзе, ніяк. Мы робім менавіта і выключна толькі тое, што самі хацім. Гэта выдатна, но ўсё ж такі грошай не хапае, хацелось бы болей. А калі іх хапае каму? Тем более мы ж такие вот жадные до этого всего. І зноўку вяртаемся до гэтай тэмы. Дарэчы, вот колькі каштуе запрасіць Акута на які-небудзь карпаратыў? Карпаратыў $85 000. Каждому? В секунду. Карацей кажучы, дешавей самім заспяваць, чым Акута. Самім заспяваць заўсёды дешавей. Дешавей, і я б нават сказаў, што самім заспяваць гэта как-то так дружнее, разумееш, так. А што то Акута, смерть. Цікава гаварыць з хлопцамі, асабліва калі вот на твае жарты і падколкі яны адказваюць не менш вострымі і смешнымі жартамі. Дарэчы, вот вы мне скажы, каторы раз уже прыходзіце да мяне в эфір, я ўсё хачу, каб вы прыйшлі поўным складам, ну ці каб адзін з вас быў заменены на вашу выдатную барабаншчыцу, а вы ўсё яе хаваеце. Наступны раз абяцаем, прыйдзе Віка. Одна. Замест мяне, напэўна. Що-то вы толькі абяцаеце.
Ну, прыйдзе, Ну, вось прыйдзе. калі будзем І- прэзентаваць у вас песню, і ўсё гэта Ну, будзе, вось Вось тады она Віка прынясе і прыйдзе. яе, да, прынясе яе на пластинке на какой-нибудь. Не, на кассете прынесе, на видеокассете. На відеокасець. От тут вот будзе зварот Ромы Жыгарова, да, слухачоў і гледачоў Еўрарадыё. Вяртаемся да Лідбіру. Ўсё ж такі, наколькі для вас вот гэты фестываль, калі да вас звярнуліся з прапановай, Так. што давайте вот Ага. прыедзьце, вы ўсё ж такі пагадзіліся, чаму? Таму што гэта блізкі, вот, вам падабаецца, ён, вы ўжо бачылі там, скажем, яго папярэдняе, што там адбывалася. Вы паглядзелі спіс, хто будзе выступаць, і сказалі: о, цікавыя калектывы, агульна мы так нармальную все там замутім, там не тое, што там будзе выступаць нехта, што іграе зусім іншую музыку, якая з нашай не стасуецца. Ці вот што на ваш выбар паўплывала? Ну, ці грошы добрыя прапанавалі? Ну, грошы, не без гэтага. Я бы просто называў это, показывал бы это не вертыкальна, а гарызантальна. Гэта ўсё мэтэрс, карацей. І грошы, і нармальны склад, хаця я б так не сказаў у гэтым годзе. Не, цалкам файна. Я думаю, што яны просто хацелі ахапіць ну, зусім розную аўдыторыю, і там і поп-музыку, і рок-музыку, там больш папулярную, менш папулярную. Гэта цікава. Я думаю, гэта класная задумка. Але мы асабліва так не выбіраем. Кожнае лета, кожны гурт нармальны. У гурта галоўная мэта якая? Граць канцэрты. Чаму мы павінны адказвацца ад канцэртаў у прынцыпе, калі яны, ну, там не нейкія фрыкавыя зусім? Не, глядзі, кожны год, кожны беларускі гурт, які больш-менш на плаву, спрабуе там нешта рабіць, у яго невялікі выбар, дзе сыграць. Ты просто кожны год граеш у розных піўных брэндаў. Бабёр, Ліда, Аліва, што там у нас еще? Крыніца. І за один год у розных вот этих бравароў ты не сыграеш. Да. То бок ты выбіраеш кагосьці з іх аднаго. І у другога ў гэтым годзе не выступаеш. Вот і ўсё. У нас у гэтым годзе па чарзе Ліда. То есть просто на чарзе. Ну, просто я уже размаўляў з арганізатарамі фестываляў, вот і А-фест до нас прыходзілі, і бабры, і вот яны кажуць, што калі вот на гэтым фестывалі, там, скажем, на А-фесте выступае, грубо кажучы, Акута, то да сябе мы і не паклічым, Да. хоць і хацелі. Я ж пра гэта і кажу. А на Лідзе мы ніводнага разу яшчэ не былі, і вось гэта першы раз. Да, вельмі цікава паглядзець, як у іх там все. Чулі толькі добрыя ўсе словы пра гэта. І вау всякие таксама. Ну, будзем спадзявацца, што вау будзе не толькі ад самого фестываля, але і ад выступу Акута. Яны абяцаюць, што хоць і паўгадзінкі ўсяго будзе іх выступ, але гэта будуць самыя бранебойныя хіты, якія з усёй гісторыі існавання гэтага гурта. Так што, я думаю, варта наведаць заўтра Ліду. І пару новых будзе песень. Все-таки Ну, новых з апошняга альбома. Новых? Ну, яны яшчэ адносна новыя. То есть яны яшчэ так не асабліва А яшчэ- адкатаныя. а яшчэ Яны класна. ўвесну выйшлі. Калі Акуту называюць маладым гуртом. А вот мы сябе лічым маладым гуртом, дарэчы. Пачынаючы, можна сказаць. Пачынаючы, да. Ну, я скажу по правде, не такие уже и молодые. Я молодой. Вечно молодой. Это да. Вот. Только не без протягу этой фразы. Ты что, мы же вообще интеллигентные люди, у нас все по-серьезному. Я вообще спортсмен. Да, оно и бачно адразу, бачите. И адразу прогучаў сёння такі інсайдерскі анонс 23 листопада, 23 листопада, 23 листопада. Что? У корпусе. Да. В корпусе у Минску. Сольный выступ, концерт гурта Акута. Молодого. Молодого Куды гурта. глядзець, куды глядзець. А ўсе камеры на цябе. Можаш глядзець адначасова на 4. Дзякуй вялікі. Яшчэ вось адна. Роман Жыгараў, Стас Мытнік, гурт Акута, Еўрарадыё, Зміцер Лукашук. Заўтра сустрэнемся на Лідбір.